Чарговы раз перажываем свята Божага нараджэння ў нашым жыцці. Христос нараджаецца, прыходзіць у свет, Бог становіцца чалавекам. Каб дайсці да звычайнага чалавека, да кожнага з нас, да сэрца кожнага чалавека і напоўніць нас сваім хараством, прыгажосцю, усім тым, што ёсць Божае, асабліва і, можа быць, у першую чаргу сваім супакоем. Свет будзе сапраўды перажываць сапраўдны супакой толькі тады, калі ў сэрцы кожнага чалавека, кожнага хрысціяніна Бог паселіцца. Калі мы будзем гэта сваё жыццё перажываць паводле Божага жыцця, калі мы прымем Хрыста да сябе ў сваё сэрца, і тады, калі ён будзе для нас сапраўды самы важны. Няхай гэтае свята Божага нараджэння, але таксама і кожны дзень мы будзем перажываць разам з ім. Няхай сапраўды ён напоўніць сэрцы кожнага з нас усімі сваімі шчодрымі нябеснымі дарамі на увесь год, на кожны дзень нашага жыцця. Усяго гэтага са шчырым сэрцам кожнаму жадаем ад імя ўсёй нашай парафіі святога Антонія Падуанскага у Магілёве.